я бы хотел, кроме поздравлений, конечно же, поблагодарить 32 наших преподавателя, 32 наших студента за то, что они своим трудом прославляют Белорусский государственный университет. Гэты дзень будзе заўсёдным напамінам аб прыналежнасці, вернасці і адданасці дарагому, лепшаму свеце, а для мяне адзінаму на ўсё жыццё і праз усё жыццё Беларускаму дзяржаўнаму універсітэту. Дзякуй.